Серада 15 студзеня. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. З вами Вітаў Ціўчык. Гэта Белсадзум. І сёння ў нас. Ігар Лосік і Андрэй Кузнечык жывыя. Прапаганда паказала палітвязняў. Людзі чакаюць, калі Лукашенка, цытата, здохне. Узурпатар, не выбіраючы словаў, распавёў, пра што думаюць грамадзяне. Беларусь і планы Москвы. Памочнік Пуціна прыгразіў знікненнем Молдовы і Украіны і разлічвае на перамовы з ЗША. Палітзняволеныя журналісты Радыё Свабода Ігар Лосік і Андрэй Кузнечык жывыя. Палітычных вязняў паказалі ў лукашэнкаўскім тэлебачанні. Былыя зняволеныя пазналі месца здымак. Імаверна, гэта быў следчы ізалятар КДБ ў Менску. На відэа з палітзняволеным журналістам Андрэем Кузнечыкам размаўляе прапагандыст Андрэй Козел. Нагадаю, Андрэя Кузнечыка засудзілі на 6 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Таксама у ОНТ коротка паказалі іншага палітзняволенага журналіста Радыё Свабода Ігара Лосіка, якога рэжым засудзіў на 15 гадоў пазбаўлення волі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Доўгі час Ігар Лосік быў у поўнай інфармацыйнай ізаляцыі ў рэжыме інкамунікада. У вязніцу саджалі ягоную жонку Дар'ю Лосік, цынічна пакінуўшы іхную маленькую дачку Паўлінку без бацькоў. Пазней рэжым усё ж такі вызваліў жанчыну па так званым памілаванні. Дадаткова напярэдадні прапагандысты абяцалі паказаць іншых палітвязняў, былога журналіста Свабоды Ігара Карнея і беларускага палітыка Юрыя Зянковіча. Спадарства, з намі на сувязі праваабаронца і былы турэмны лекар Васіль Завадскі. Спадар Васіль, вітаю вас. Дзень добры, вітаю ўсіх. Нас беларускае грамадства давялі да такога жахлівага стану, што нават калі мы проста бачым на экране прапагандыстаў вось гэтыя відэа з змучанымі палітвязнямі, але жывымі палітвязнямі, мы ўжо трошкі цешымся. Разам з тым, калі мы вось глядзім на Андрэя Кузнечыка, на Ігара Лосіка, што вы можаце сказаць пра іхны стан? Вы ведаеце, што відавочна все трэба ацэньваць, так скажем, у комплексе. Відавочна, што людзі, якія знаходзяцца там у месцах пазбаўлення волі, яны на самой справе зразумела, што яны не самі прымаюць рашэнне, скажем, даць інтэрв'ю, хоць зараз гэта так гучыць. Бачыце, прагучала, напрыклад, у адным з апошніх інтэрв'ю, што так вязень вырашыў выкарыстаць сваё права на свабоду слова. Да, і пры гэтым ён выкарыстоўвае гэта свабоду слова, знаходзячыся за кратамі. Ну, відавочна, мы все з вами разумеем, пры якіх абставінах гэта можа проста здарыцца, калі фактычна шмат хто знаходзіцца ў рэжыме інкамунікада, да, тут раптам на відэакамеру чалавек размаўляе з прадстаўніком пра рэжымных сродкаў масавай інфармацыі. Это адзін аспект, пра гэта можна казаць шмат, але калі вы маеце на ўвазе так ацэнку маю як лекара з пункту гледжання, там, што з чалавекам было, што сталася, я, канешне, не магу, это будзе неправільна, некарэктна зараз ставіць дыягназы дыстанцыйна, але кожны з гледачоў можа ацэніць сам. Нам паказвалі Віктара Бабарыку, зараз Андрэй Кузнечык на відэа, і калі параўнаць здымкі, якія былі хаця б падчас суда, і зараз, відавочна, што людзі змяніліся, так, знешні выгляд, я б сказаў, не ў лепшы бок. У некаторых выпадках я б мог казаць пра тое, што ёсць падставы казаць, што чалавеку трэба нейкае абследаванне прайсці. То адна справа, калі чалавек там за стрэса, за нейкіх іншых умоваў харчавання, пахудзеў, гэта як бы яшчэ адзін аспект. А іншая справа, што часам я бачу сапраўды, што чалавек, знешні выгляд чалавека вымагае нейкае медыцынскае спецыяльнае абследаванне. Я выдатна разумею, што вы таксама як прафесійны доктар не хочаце ставіць нейкія дыягназы на адлегласці, бо гэта выглядала б неадпаведна. Разам з тым, калі мы кажам пра Ігара Лосіка, гэта малады чалавек, яму 32 гады. І прызнацца, я вось калі пабачыў яго на экране, канешне, таксама ўсцешыўся, што ён жывы, бо ён быў у гэтым рэжыме інкамунікада і татальнай інфармацыйнай ізаляцыі ад грамадства, ад сям'і. Але разам з тым, проста ўсё роўна перабірае жах, калі глядзіш на стан гэтага маладога, сапраўды маладога чалавека. Ўсё ж такі, на вашу думку,
Пра што гэта сведчыць? Пра што сведчыць вось той выгляд, у якім зараз знаходзіцца Ігар Лосік? Ну, не конкретно Ігор Лосік, а все ось люди, яких нам показывают, можно казать про то, что внешние виды, конечно, выгляд сведчыць про то, что люди знаходзяцца у стані хронічнага стрессу, по-перше, по-другое, у тых акалічнасцях, у якіх, на жаль, шмат хто знаходзіцца зараз у месцах пазбаўлення волі. Гэта што я маю на ўвазе? Недахоп свежага паветра, недахоп святла, недахоп руху, недахоп камунікацыі з іншымі людзьмі. Все гэта адбіваецца на знешнім выглядзе. Яшчэ трэба час, і спецыялісты, і я таксама, каб прааналізаваць, проста паглядзець уважліва, скажем так, амаль што пакадрава гэтай здымкі, паглядзець рэакцыі чалавека псіхалагічнай. Гэта таксама шмат пра што гаворыць. Проста зараз для гэтага яшчэ гэта вымагае сапраўды часу, а не проста паглядзець. Але таксама шмат пра што сведчыць, напрыклад, апошняе інтэрв'ю, гэта такія паўзы, роздумы, відавочна, што чалавек імкнецца нейкім чынам падабраць слова, і што лагічна, конечно, зразумела ў любой сітуацыі, але мы ж з вами разумеем, што калі можна сказаць, што чалавеку прапанавалі даць інтэрв'ю, гэта адны слова, а калі казаць у датычнасці да зняволенага, то трэба падбіраць і выкарыстоўваць зусім іншае слова, якое проста шантаж. Таму што мы ж не ведаем, якія ўмовы ставяць перад чалавекам, які знаходзіцца у вельмі абмежаваным стане ў кантэксце атрымання інфармацыі. Зразумела, што ён не мае аб'ектыўнай інфармацыі, што зараз адбываецца, і невядома, што яму там, якія яго перспектывы, пазітыўныя ці негатыўныя, ці яму пагражае нейкае дадатковае пакаранне, ці наадварот можа быць пазітыўная матывацыя, скажем, абяцанне нейкіх палёгкаў, калі дасць інтэрв'ю. То бок тут можна шмат пра што разважаць, але гэта ўсё здагадкі у большасці сваёй. Памятаем, што 15 сакавіка 2023 года палітвязень Ігар Лосік парэзаў сабе лязом руку і шыю, таму што быў давезены да адчаю. І агулам таксама ведаем, што з яго здзекваліся там у вязніцы і змяшчалі ў штрафны ізалятар. Пра рэжым інкамунікада я ўжо згадваў. Разам з тым, тое, што кінулася ў вочы некаторым маім калегам, гэта тое, што на інтэрв'ю і Андрэя Кузнечыка, і Ігара Лосіка абодвум палітвязням выдалі новыя робы. На вашу думку, што гэта быў за такі ход? Няўжо тыя, хто ўтрымоўвае ўладу, думалі, што праз гэта яны будуць выглядаць лепш? Так, я таксама звярнуў на эту увагу, на гэтыя новыя робы. Там інтэрв'ю, які я сёння глядзеў, там увогуле відавочна нават не мае той біркі, яна проста наклеена, месца для біркі. Відавочна, што яна не належыць этаму чалавеку, таму што інакш это проста немагчыма сабе ўявіць, каб чалавек без этой так званай біркі зняволены выйшаў і знаходзіўся. Это адразу таксама парушэнне і пакаранне за гэта. Это проста сведчыць пра тое, што ствараюць карцінку. І імкненне гэта проста яшчэ раз пацвярджае, для чаго это ўсё робіцца. Я, дарэчы, разважаў перад тым, як перайсці да гэта інтэрв'ю, што можа мы таксама такім чынам, калі каментуем усе гэтыя ролікі гэтыя, мы такім чынам вольна ці нявольна ўдзельнічаем у гэтай прапагандысцкай кампаніі рэжыму. Можа быць, тут лепш было проста, не тое, што праігнараваць, але неяк па-іншаму падыходзіць. Проста даваць інфармацыю па тых пытаннях, якія яны спрабуюць там закрануць і паказаць як бы са свайго пункту гледжання, з выгаднага ім пункту гледжання, паказаць, як гэта ёсць на самой справе. Это складанае пытанне, але над гэтым таксама трэба паразважаць, ці варта гэта пра гэта удзяляць таму увагу і такім чынам, хоць ускосна, але гуляць па іх правілах. Спадар Васіль, паводле сведчанняў былых палітвязняў, вось гэтае атачэнне, дэкарацыі, у якіх знаходзіліся Андрэй Кузнечык, Ігар Лосік, гэта хутчэй за ўсё СІЗО КДБ у Менску. Пра што яшчэ можна тут, якія яшчэ можна зрабіць высновы з таго, што бачна на відэа?
Так, у мене так само склалось таке враження. Я маю сам такий досвід, на жаль, знаходження американців в прогулочних двориках, і таке враження. Не можу стверджати 100%, але так вельми подобно на те, що це все ж таки прогулочні дворики СІЗА КДБ. Скажімо так, коли б це було в колонії, то можна зняти це вуглі на території колонії, на території отряда. А коли навіть це в колонії, то це буде прогулочний дворик штрафного ізолятора. І це так само ж про що свідчить. Ці так, це чоловік знов-таки знаходиться, ну, навіть коли казати про умовну свободу зневоленого, який знаходиться в отряді в колонії, і зовсім інші околічності, які чоловік знаходиться в штрафному ізоляторі, ці у СІЗА, ну, в даденому випадку вельми подобно, що це СІЗА КДБ. То бок, ну, відавочно, може бути, хутчэй за все, що це настільки важно полічити для пропаганди, що навіть вот привезли этих вязнів, по журналісту, так званому журналісту самому не їздить по території країни в різні колонії. Це одна околічність, а інша околічність – це знов-таки вельми, видите, для зневоленого мови етапірування і переїзду з одної установи в іншу, це так само великий стрес, тому що приходиться адаптуватися до нових сусідів, коли вони є, коли він не один утримлюється, але в всілякому разі до нових потребувань в режимах, бо у кожній колонії ці всі вони так само відрізняються. І так далі, і так далі. Так що це ще один такий спосіб психологічного зіяння на в'язню. Я тут хацеў звярнуць увагу менавіта на стан палітвязняў, таму абсалютна свядома сёння ў праграме ўвогуле не закранаю тыя пытанні, якія там паказвалі, якія абмяркоўваліся, таму што я разумею, што палітвязні яны знаходзяцца ў закладніках і абсалютна ў гэтым сэнсе няма ўвогуле, ну не мае, нават не варта, напэўна, звяртаць увагу канкрэтна на змест таго, да чаго можна сказаць, іх змушаюць нават там за кратамі. Разам з тым, калі мы кажам пра тых, хто змушае гэта ўсё рабіць, мы бачылі ў кадры прапагандыста Андрэя Козела. Вось Андрэй Козел, супрацоўнік ОНТ, прыязджаў і размаўляў і з Андрэем Кузнечыкам, і з Ігорам Лосікам. Хацеў вас запытаць, як у праваабаронцы, як ацаніць увогуле такія дзеянні, калі вось чалавек прыязджае, ну, практычна дапытвае на камеру чалавека, які не валодае сваёй воляй. Я вже казав, і можу використовувати тут тільки такі терміни, як кроводушша, суцільне кроводушша, напевно, саме лепше буде визначення, тому що я не можу оцінювати журналістську етику, це вже тут ваша прерогатива і інших журналістів, але з мого пункту гледження просто огульночоловіче, тут навіть не треба бути журналістом чи правооборонцем, а з огульночоловічих подоходу зразумела, што калі чалавек знаходзіцца ў стане закладніка, калі ён адмова, напрыклад, кантакта ці нешта сказана не тое пагражае яму, а відавочна, што пагражае яму складанымі наступствамі, цяжкімі наступствамі, ну, про якую тут прафесійную годнасць, прафесійную этыку можна казаць. Ну, это не журналістика, это такая, не то, что пропаганда так само нормальное слово, але это такая бесчеловечная пропаганда. И в уголе, конечно, это все треба так и расценивать, если казать уже правооборончими мовой. Это бесчеловечное ставление до вязня. Абсолютно так, і сапраўды я абсолютно не разглядаю такіх людзей, як Андрэй Козел, як журналіст, тому што гэта ніякія не мае калегі, гэта людзі, бачна, тыя, которые супрацоўнічаюць са спецслужбамі, якія ўтрымоўваюць вось гэты антычалавечы рэжым. Спадар Васіль, вялікі вам дзякуй за тое, што пагадзіліся пракаментаваць гэтыя справы. З намі на сувязі быў праваабаронца і былы турэмны лекар Васіль Завадскі. Чаму рэжым вырашыў паказаць Андрэя Кузнечыка і Ігора Лосіка? Сваім меркаваннем падзяліўся палітычны аналітык і гісторык Александр Фрыдман. Магчыма, гэта звычайны прапагандысцкі праект. Вось на фоне выбараў, так бы мовіць, вось там застаўся адзін тыдзень, на мінулым тыдні яны паказалі бабарыку, ну зараз у іх будзе серыя пра
радыё Свабода, магчыма, што так. Ну, відавочна, падрыхтаваліся яны загадзя, не здымалі яны гэта ўсё ні учора, ні позаўчора. Але магчыма, што гэта проста звычайны прапагандысцкі праект. Магчыма, што тут нешта большае. Магчыма, яны імкнуцца звярнуць увагу амерыканскага боку на супрацоўнікаў радыё Свабода, якія знаходзяцца ў Беларусі за кратамі, і на амерыканскага грамадзяніна Зянковіча. Тут амерыканскае грамадзянства ягонае ў гэтым кантэксце вельмі важнае. Магчыма, гэта такое чарговае супрашэнне ад Лукашэнкі. Вось глядзіце, яны ў нас ёсць, я іх паказаў, цяпер чакаю ад вас цікавых прапановаў. Адток спецыялістаў, неліцэнзаванае праграмнае забеспячэнне. Гэткія ды іншыя праблемы айчыннай IT-індустрыі называюцца ў канцэпцыі забеспячэння лічбавага суверэнітэту Беларусі. Дакумент з'явіўся на нацыянальным прававым партале. Больш навінаў глядзіце ў нашым традыцыйным аглядзе. Свою смерть прокомментовал подчас сённяшняй нарады Александр Лукашенко. Одни беглые и прочие ждут, когда сдохнет президент. Вот помрет, голос у него не тот. Тяжело ему говорить. Да не дождетесь. А другие сидят, как мыши под веником, и думают, пронесет. Ребята, не пронесет. Гэткім чынам Лукашенко звярнуўся да службовых асобаў, якія, на ягоную думку, не хочуць працаваць і чакаюць ягоныя смерці. Працяг запужвання да так званых выбараў. До 15 базовых велічыняў або до 630 рублёў штрафу пагражае беларусам за фатаграфаванне выбарчых бюлетэняў. Пра гэта паведамілі ў цэнтр выбаркамі. І нагадалі, бюлетэні нельга выносіць за межы памяшкання для галасавання. Адпаведныя нагаданні будуць змешчаныя на бланках для галасавання. Усяго да так званых выбараў прэзідэнта 26 студзеня ЦВК падрыхтавала больш за 7 мільёнаў бюлетэняў. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі прыбыў у Варшаву. Гэта першы візіт украінскага лідара ў Польшчу падчас старшынёўства Польшчы ў еўразвязе. У планах Зеленскага абмеркаваць пытанні вайны, зброі, санкцыяў, а таксама эксгумацыя ахвяраў валынскай трагедыі. Польскія гісторыкі падкрэсліваюць, украінская паўстанцкая армія праводзіла этнічныя чысткі польскага насельніцтва на Валыні ў 1943 годзе. Падчас іх маглі загінуць больш за 100 тысяч палякаў. На сёння вядома толькі 5% месцаў пахавання ахвяраў злачынства. Песня на беларуска-польскай гаворцы прагучыць у фінале польскага адбору на Еўрабачанне. Кампазіцыю «Люстэрка» заспявае падляскі дуэт «Свада» і «Нічос», які ў сваёй творчасці спалучае клубнае аранжаванне з традыцыйным спевам і рэпам па падляску. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. З Крамля гучаць чарговыя пагрозы і словы нянавісці да іншых народаў. Украіна і Малдова могуць спыніць сваё існаванне, грыміць у інтэрв'ю «Камсамольскай праўдзе» Мікалай Патрушаў, памочнік Уладзіміра Пуціна. На думку Патрушева, перамовы наконт Украіны Расія можа весці толькі і выключна з ЗША. Маўляў, ні з якім Лонданам і Брусэлем размаўляць няма пра што. Цяпер Украіна нібыта не ўваходзіць у інтарэсы ЗША, бо Дональд Трамп больш цікавіцца Кітаем. А лёс анексаваных Расіяй тэрыторыяў, паводле Патрушева, нават не абмяркоўваецца. Былы дырэктар ФСБ лічыць, што свет проста павінен прызнаць расійскімі не толькі акупаваныя тэрыторыі, як Донбас і Крым, але нават тыя часткі Херсонскай і Запарожскай вобласцяў, якія застаюцца свабоднымі, то бок пад украінскім кантролем. Спадарства, з намі на сувязі Рыгор Ніжнікаў, даследчык Фінскага інстытуту міжнародных справаў. Спадар Рыгор, вітаю вас. Вітаю. Першае пытанне адносна ўвогуле гэтага інтэрв'ю Патрушева. Як вы гэта ўспрымаеце? Ці гэта нейкі такі нахабны тролінг у стылі Мязведзева у ягоным тэлеграме? Ці ўсё ж такі рэальныя планы Масквы у дачыненні да краінаў Усходняй Еўропы? Ну, па-першае, нічога сенсацыйнага ён не сказаў. Калі мы пабачым тыя галоўныя пасылы, якія Масква дасылала да заходняга свету, да свайго грамадства ў апошнія гады, асабліва пасля пачатку вайны, то, в прынцыпе, Патрушаў
іх паўтарае, акрамя некаторых падрабязнасцяў, канешне. Гэта планы Масквы, мы такія ж ідэі і пасылы бачылі ў інтэрв'ю Владимира Путина ў яго прамой лініі на канцы прошлага года. Таму сапраўды частка эліт, большая частка эліт Расіі сёння разглядае магчымасць для кансалідацыі свайго ўплыву ў рэгіёне. Разам з тым, гэта такія агрэсіўныя бравурныя заявы гучаць на фоне таго, што Расія праводзіць сваю спецаперацыю па ўзяцці Кіева за 3 дні ўжо 3-й год. Адкуль у іх увогуле такая ўпэўненасць, што будзе так, як яны хочуць? Ну, слухайце, па-першае, мы бачым некаторыя тренды. У тым ліку тое, што Масква ці Расія змагла будавацца сваю, у тым ліку вайна в Украіне сёння ідзе па іншаму плане, які ў прынцыпе хоць і не так, як Масква жадае, але працуе. Масква прасоўваецца, у ёй ёсць рэсурсы. І мы бачым тэндэнцыі, якія праходзяць у свеце, у тым ліку ў рэгіёне. Тое, што сёння адбываецца паміж США і Еўропай, тыя канфлікты, якія існуюць у Еўропе, у тым ліку у амерыканскіх элітах, тыя працэсы, якія прадыходзяць у ўсходняй Еўропы і на былым постсавецкай прасторы, мы пабачым на Малдову, дзе прорасійскія сілы могуць выйграць наступныя выбары і прыйсці да ўлады. Мы не кажам ужо пра Беларусь, дзе Масква мае цалкам стратэгічнае дамінаванне. То бок у Маскве ёсць сёння, скажем так, базавыя пасылы, каб думаць пазітыўна о будучыні рэгіёна на наступныя 3-5 год. Разам з тым Патрушаў кажа, што няма сэнсу ў справе Украіны размаўляць з Лонданам ці Брусэлем, што, маўляў, патрэбныя перамовы выключна са Злучанымі Штатамі. Гэта трошкі нагадвае сітуацыю, якая была перад пачаткам поўнамаштабнай агрэсіі. Тады Масква высоўвала вельмі радыкальныя патрабаванні да Захаду, ледзьве не да той ступені, што вось краіны, якія ўжо ўступілі ў НАТО, павінны пазбыцца заходняй зброі і так далей. Аднак усё гэта было перад вайной, якая аказалася непаспяховай для Расіі. Цяпер, калі ёсць таксама падставы меркаваць, што і ў расійскай эканоміцы не ўсё так добра. Бачым, што на фронце таксама няма нейкіх вялікіх для іх поспехаў. Усё ж такі, адкуль у іх такая ўпэўненасць? Паўтару гэтае пытанне. Ну, глядзіце, па-першае, мы бачым, ёсць пытанне пра уяўленне, да? То бок, як сёння шмат хто на Западзе ці ў Украіне чакае, што расійская эканоміка асабліва заўтра разваліцца, і там розныя даклады існуюць, і што Масква стоміцца і адыдзе, і будзе ёй няма ніякага выйсці, як весці перамовы, то ў Маскве бачаць гэта кардынальна па-іншаму. Яны таксама думаюць, што, як Патрушаў, той же Лаўроў і Путін кажуць, яны думаюць, што Украіна і Захад, асабліва Еўропа, таксама стомяцца і таксама пагодзяцца на расійскія ўмовы у гэтым годзе ці ў наступным. То бок, абодва бакі чакаюць адзін аднаго паразкі і капітуляцыі. І, вядома, праўда, ці дзе зараз факты знаходзяцца, недзе пасярэдзіне. Ёсць ли ў Масквы рэсурсы працягваць? Ёсць. На наступны некалькі год асабліва. Наколькі яны гатовы будуць сваю, скажем так, пазіцыю мяняць, будзе залежаць ад якраз-такі, колькі ў іх будзе рэсурсаў і разумення, што яны могуць іх укладаць у вайну ў наступны некалькі год. Пакуль яны ёсць, яны будуць ваяваць. А што датычыцца Европы, гэта слушнае пытанне. Мы павінны заўсёды думаць, асабліва пасля таго, як абралі Трампа, дзе стратэгічная пазіцыя Расіі, а дзе яны тактычна ведуць перамовы. То бок, мы бачым, што зараз яны часта выказваюць думкі, якія супадаюць з галоўнымі тэзісамі будучых дарадцаў Трампа ў яго адміністрацыі. То бок, яны ўжо зараз ведуць перамовы, паказваючы, што калі вы нейкім чынам паходзіце дамаўляцца пра Украіну без Украіны, то мы гатовы з вамі ў гэтай гульні гуляць. Спадар Ігор, яшчэ адзін момант, на які можна звярнуць увагу, гэта тое, што Патрушаў кажа, маўляў, Дональд Трамп больш не будзе цікавіцца Украінай, так як гэта рабіў Джо Байден, таму што гэта не будзе ўвогуле ў фокусе амерыканскай палітыкі. Маўляў, новая адміністрацыя сканцэнтруецца на кітайскім пытанні. Аднак з чаго ў іх увогуле таксама такое разуменне, што праз, не ведаю, нейкую меншую увагу да Украіны яны могуць нешта больш выйграць? Таксама добрае пытанне.
Так, вельмі слушнае пытанне. Ну, па-першае, ніхто не ведае, як будзе сябе паводзіць адміністрацыя Трампа. То бок мы бачым, што ў гэтыя некалькі тыдняў былі супрацьлеглыя пазіцыі, як публічна анансаваныя тым жа Трампам яго будучымі чыноўнікамі, то бок і, напрыклад, некаторымі спікерамі і каментатарамі. Ніхто не ведае, як Трамп, якая яго будзе пазіцыя і па Ўкраіне, што з таго, што ён кажа, з'яўляецца проста шумам, а што з'яўляецца яго сапраўдным будучым асновай яго policy-making, мы пакуль толькі гадаем. Патрушаў таксама. Но Патрушаў ёсць, мы павінны казаць, што шмат што з яго інтэрв'ю гэта яго светапогляд. Гэта светапогляд, які заўсёды казаў, што ў Еўропы няма стратэгічнай аўтаноміі, яны прымаюць рашэнні по указках Вашынгтонскага абкому. Вось у яго есть таксама шмат яго такая ідэя, што ўсё ў Амерыцы строіцца вакол Китая і што яны забудуць пра Украіну. Гэта яго, як кажуць, wishful thinking. Ці гэта так будзе? Я не думаю, таму што ўсё ж такі для Трампа адказ ад Украіны будзе вельмі балючай паразкай на самым пачатку яго курса. Таму у Трампа не будзе ніякай іншага выбара, як па меншай меры працягваць палітыку адміністрацыі Байдена. У гэтай ўсёй невядомасці, ва ўсіх таксама гэтых прагнозах, у розных сцэнарах, якое месца нашай Чыны, Беларусі, ці ёсць увогуле на што разлічваць беларусам, калі мы кажам пра нейкія знешнепалітычныя абставіны? На жаль, не. На жаль, калі мы кажам пра вось гэтыя ідэі фікс Расіі, а будучыні рэгіёна, калі мы кажам пра Грузію, Малдову і Украіну, гэта ўсё ж такі яшчэ пакуль толькі планы. Калі мы кажам пра Беларусь, на жаль, мы ўжо, у прынцыпе, пазбавіліся шмат якіх суверэнных пазіцый, і Масква дыктуе свае ўмовы. І на Захадзе няма Захад, на жаль, таксама не жадае парушаць існуючы статус-кво. Таму Беларусь, яна краіна, якая прайграе ад сённяшняй геапалітычнай сітуацыі найбольш. На жаль, можна спадзявацца толькі на ўласныя сілы, аднак яны нішчацца рэжымам, бо грамадства проста тэрарызуецца тымі, хто атрымоўвае ўладу. Спадар Рыгор, вялікі вам дзякую за вашу аналітыку. З намі на сувязі быў Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных справаў. Спадарства. Напрыканцы выдання прапаноўваю паглядзець агляд працы нашых калегаў з сацыяльных сетак. Наша рубрыка «Белсат онлайн». Нібыта апаненты Лукашэнкі на выбарах, насамрэч, ягоныя ж агітатары. Нябачны дагэтуль узровень спойлераў дыктатараў сёлетняй электаральнай кампаніі каментуе блогер Артём Шапараў. Відэа з ягоным меркаваннем вы знойдзеце на нашым YouTube-канале Белсат Нау. У них у каждого есть свое направление, как агитировать. Кто-то работает с молодежью, говоря о том, что самая лучшая страна, больше всех дает студентам, развивает. Другой говорит о том, что политика лучшая в государстве. На самом деле, правда, это сюр страшный. Страшный сюр. Это даже на диктат не похоже. Это что-то новое и просто безумное. Збірала подпісы за кандыдата, але не памятаю за якога. Блогер Андрэй Павук у чарговым выпуску «Шухер-шоу» тэлефануе прыхільнікам Лукашэнкі, каб запытацца, ці уважліва яны слухалі навагодні выступ узурпатара і што думаюць аб гэтак званых выбарах 26 студзеня. Я забирала в Минске у горисполкоме там по строительству. Забыла фамилию, где-то у меня тут лежит его. За кандидата какого-то? Да, кандидата. И вы не помните, как его зовут? Ой, я честно слово. За кого вы собирали, не помните, да? Я а не что вы просто собирали? не помню, я болела. Мне дали, потом я передала эстафету, потому что я заболела. Працяг дыялогу Андрэя Павука з пралукашэнкаўскай актывісткай чакае вас у нашым тэлеграм-канале. А цалкам паглядзець новы выпуск «Шухер-шоу» вы можаце на нашым YouTube-канале Белсат Лайф. Якія беларускія тавары можна знайсці ў Казахстане? Відэа з даследаваннем паліцаў мясцовых крамаў дзеляцца мае калегі на нашай старонцы ў сацыяльнай сетцы Facebook. Это белорусское мороженое, это белорусские сырки. В Казахстане очень популярны белорусские продукты. И мне интересно, у белорусов реально есть все эти товары. Я себе взял белорусские чипсы, очень много колбасок, солений. И есть даже белорусские креветки. Белорусы, а в Беларуси есть казахстанские продукты? З
прычыны снегападу 38 чалавек цягам 6 дзён былі заблакаваныя ў адным з брытанскіх пабаў. Жыццярадасным ролікам пра тое, як вымушаныя пастаяльцы пабу бавілі гэты час, дзеляцца мае калегі ў акаунце Белсату ў інстаграме. Давайте паглядзім разам. Мы устроили снежки, лепили снеговиков, делали ангелов. Вчера вечером у нас была дискотека. Вчера вечером дискотека. Да. Много пили, много ели, много разговаривали, играли в карты. Спадарства, дзякую вам за прагляд нашага выдання. Калі для вас гэта бяспечна, заклікаю падпісвацца на наш YouTube канал, ставіць упадабанні і пакідаць каментары. Волі і міру вам!